трэба пачаць трансляцыю з гэтага моманту будзе. Так, усім вітанкі. Сёння мы, здаецца, гуляем у гульню пад названнем The True Nightmare Outside Cafe. Яна каротенькая, гэта дэмка. Паглядзім, што яно сябе прадстаўляе. Мы зараз дабраліся да кафе, і наш кіраўнік злуецца, што мы трошку апаздалі на спазніліся на нашу змену. Так, добра, тут паглядзім, што ўсё добра з нашымі гэтымі эфірамі. Так, collapsed. Добра. Добра, працягваем. Далей. Так. Мне вельмі шкада, але ж я знайшоў таго, хто мяне... Ці знайшоў ты каго-небудзь, хто мяне будзе замяняць, то замене мяне на працы, і так хто яшчэ б захацеў работаць у гэтым месцы, так? Или есть хто яшчэ, хто хацеў бы працаваць? На шчасце, мы знайшлі, хто зможа гэта зрабіць хутка. Маладая жанчына прыняла наше паведамленне тым, чтобы працаваць тут хутка, так, зараз жа, immediately. Я ўпэўнены, што кліенты палюбяць яе, так, і толькі адбітыя людзі захацяць работаць тут, так, адбітыя. Так, all right, enough chatting. Трэба спыняць гэтую нашу размову. Я думаю, што кліенты прыйдуць з... Ён не дагаварыў. Так, я зрабіў тут некаторыя паметкі для новых сотруднікаў, працаўнікоў. Паглядзі на них таксама. Добра, пагляджу. І што? Так, я пагляджу і... Як ветліва з твоей стороны позаботиться гэта аб новых офіцыантах, так? Не waiters. Waiters офіцыант. Добра, я другі варыянт бяру. Так, і куды што нам? Serve the client. Добра. Вітанкі, мы з табой ўжо бачыліся, што вы бы хацелі сёння... Так, ты хочаш зрабіць самого, так? What you wanna take? Що what you wanna take? What do you want to order? Я не ведаю, наколькі полайтлі першы, другі варыянт. Можа, sure будзе более порядкі, але ж тут капслоком напісана. Wanna take. What do you order? Мне здаецца, болей. I will take one classic burger and one soda, please. Добра. Будзе праз maybe like slice of the pizza. Давайте спытаем. Thank you. Будзе праз 10 хвілін. Я сейчас зробі. Hot classic burger and cola. Як тут... Так, у меня не вельмі добрыя гэтыя кулінарныя здольнасці. Так, а куды ісці? Сюды? У нас тут ёсць кухонька. Добра. Гэта наша піца, гэта наш сода машин. Hot fries. Welcome to MacDeck. А где? Где наши файлсы? Наверное, будзе ой. Меня продавило дверыма. Где бургеры?
Бургеры ёсць ці няма? Тут няма яшчэ? Так. Ход Classic Burger and Cola. Добра, а дзе ж? Мне ж нічога не распавялі. Тут ёсць... А, так вось, тут ёсць халадос. Есть фригер. Фригер. Барбекю Classic Burger. Так, достаем. Так. 3? Не? Поклади. Як покласти? Верні. А, сюди. Добре. Може на тарелочку? Ось, на тарелочку. На талерачку мы взяли гэты бургер, ну але ж ён холодны, так? А як ты будеш? Трэба яго на талерачку і яго падсмажыць. Падсмажыць у мікравалноўцы, зачыніць. Трэба халадос. Халадос зачынілі, сода. Сода машин. Куды? Пачакай, няма гэтага стаканчыка. Дзе стаканчык? Дзе капсы? Empty package, бутэлькі. Толькі гэта вода. А дзе? Будзе не зачыніць? Што за... А, тут ружа. Тут руж што гэта адбываецца? Вітанкі ўсім. Nine Raven Cemetery. Дзякуй вялікі, што завіталі. Што вы не спіце. Даволі, мне здаецца, час, каб класціся, але ж мы тут гуляем у якусь дэмку пра тое, як трэба нам. Так, вітанкі, калега, дзякуй за хорары. Ай, страшна. Да яшчэ нічога страшнага, тут і страшнага толькі бургеры ў халадосе. Не ведаю, хто гэта робіць такое. Але добра, што ёсць мікравалноўка. Мікровейв. Так, мне трэба знайсці кубачкі. Незразумела, а я ж подписывалася. Так, да? Вот гэты глаз. Может, у гэты сода. Сода машин. О, понеслася. Будем есці на ноч. Есці на ноч. А куды гэта? На поднос, так? Случайно, так. У нас есть был першы заказ. Гэта Classic Burger і содовая. Так, а як тут? Ну руки-то занятые, так? Чиняй, не? Ну просто то пихай. Ну тады на пролом ідем. Так, а камусь? Ось гэтаму маладому хлопчыку. Вось, трымайце. А мне здаецца, я все добра зрабіў. It's my order ready. Not yet, it will ready soon. Так я прынёс. Может, я не то зрабіў, што ли? Не тое? А што, не жах? Макдак які ж. Гэта ўсё звычайны дайнер у Амерыцы. Так, верніце мне маю гульню. Што зрабілася? Я нажаў на Escape. Ось. А што ён заказваў? Вот я не памятаю, што ён заказваў. Дзе паглядзець? От Classic Burger and Cola. Ну так а што, гэта не кола, гэта содавая. Это пачакайце. Гэта не одно і то ж. Или не ход? Или я не уключыў мікравалноўку? Ты собак. Погнал. Я не включил микроволновку, ему холодное не... Ну, кому холодное сподобается, так? Вот же ход. Вот засмаженный. Засмаженный, все, зачиняем туда. Бульбочка. Содовая это просто простая минералка. Простая минералка содовая, так? Да. А тут нема больше ничего. Тут можно только яшчэ хот фрайс ёсць, и гэта водичка, мне здаецца. Угу. Так, ну давайте паспрабуем. Может быть, гэта ёсць содавая, гэта ёсць кола. Але я не упэўнены. Не, глядзіце, тут содавая, гэта ўсё. Дранікі з мясом разагрэтым мікравалноўцы хутка смачна. Ну, вы успомнілі гэта, так. Прывабна, да, прывабныя гэтыя ўспаміны. Сёння я зарабіў дранікі, думаю, праблема была не ў страве, а ў кулінары.
Дранікі, ой, і дранікі гэта заўсёды гэта пішча багоў. Пішча багоў, а яшчэ за смятанкай так. Так, вітаю, Духас Вячеславыч. Вячеславыч, так, рады цябе бачыць. Ой, прабач, я забраў твой паднос. Адстань. Так, а ты піць будзеш, што, не? А то я тут зачапіўся за твой паднос. Зламаў зараз гульню. Ждэмка. Ну всё, капец. Пойду туда. Дзе мусорка? Дзе сметніца? Сметніцу дзе? Нема тут сметніцы? Чапіся. Зараз будзем перагортваць это всё. Мужик чаго не ясі. Мужик уже там заплетае. За обе шчакі. Так. Зараз себе понесу мне на подносе. Забяры колу. Да, ешь на здоровьице. Смачно есть. Добра, калі не будзе піць, тады хай не п'е. Так, а што мне патрэбна? Які у нас? Talk to manager, добра. Воу, у нас snail move faster than you. Так, ну ты меня ображаешь. Я як бы тут на третьей световой бегаю. You joke every bet is ever will with snail can talk you pretty loud just like you. Ну, другий вариант докладно. Кто слоупок? Ну иди, все. Это моя последняя змена. Меня, кстати, увольняют за... Я сегодня последний день працую. Don't forget to clean up properly. Добре. Another solo shift. Honestly, safer and staying here too. Ну, як звичайно, так. Який бонус? Хто дає бонус у последній день? Так, і don't slam the storage room door. You won't be able to open from the outside. Добре, добре. Ну, конечно, тут повинен был это починить. Все, давай. Доброго тебе вечерочка. И все, мы больше не побачимся в этом житті. Так, enjoy your evening, see you later. See you later. Не будете пить, будет хоррор. Добре. Ой, 2 часа, что это? Это утро? А утро это як раница, да? У нас раница. I should do a bit cleaning. Так все, что ли? Это был только один. Так, что отбывається? Flashlight. А чому? Що електричності вже нема? Треба прибратися. Добре, так. Будемо зараз прибиратися. І в шахмати гулять. Какая-то музяка пошла. Dirty table. Dirty... Як тут? Просто берем і тримаємо левую кнопку мишки. Так, clean table. Добре, зараз ми все скорить хутенько. Spooky noises. Spooky noises, clean the tables. 2 із 3. Ну, звичайно, що нічого не може відбутися в гэтым месцы. І хтось наблював. Так, тут грукається. Хтось щось забыл. І щось ти забывся? Ти ще які-то високі занадто. І стоїш, як будто мені зараз по твари ляснеш. Добре, не, що ти ще вище? Нічого собі. Я тебе по пуп. Sorry for dropping by the late, but are you still open? Так, я... Мені здається, що ні. Ми open 24/7? Нічого собі. Як на заправці. Так. Oh, this is great, I'm really hungry. Hungry and still have a long way to go. Ну добре, заходь, мужик. Мужик, заходь. Are you here all about yourself? А что ты пытаешься? Ты хочешь меня забить, что ли? Или
Ці гэта... Ну, ты зразумеў, да? А, тебе падабаюцца чизбургеры. Ну, сыра я не ведаю, ці ёсць у нас бігіст, ну, так, ну... І картошку тебе. Ты жрёшь ночью, можа, не патрэбна, можа, што-нибудь, салатик які. І што у нас ёсць, акрамя салатику? І кока, плиз. Кока гэта наша содавая, так? Добре, сядай, мужик. Аднаму тут вельмі, як-то, не вельмі добра. Закрывай. Можа, гэта мы маньячылы, а не ты. Не я вас запер, а мяне вас заперлі, так? З вами. Так, куды? Тебе коку прайс хот чизбургер. Зараз светло, можно мы это светло запалим? Ни холеры это не видно. Не бачно ничего. Добро, будем с фонариками ему прямо в лицо. У твар святить. Сядай, хай не висять. Сядай, хай не висять. Сядай, хай не висять. Так, я не разумею. Так, хот фрайс. Раз хот фрайс разумею, так. А як тут брать? Хот фрайс. А, гэта у нас тут есть гэтые. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Где тут сметница? Як гэта ўсё... Гэта не у тым... А, не, все норм. Все норм, так, чизбургер. Бяры. Не, ну. Да? О. Так, это мы взяли. И кока там была, кока. Где наша кока? А, коку треба эти кубочки. Погнали. Кока льется мимо кубочка. Так, и это треба подогреть. Ну все. Зараз мы тут все готово. Ну, гэта мужика зараз накормим. Так, будзе за ушами трещать. Машина есть. И ты никуда не ушел, так? Не вышел. Подозренно на меня глядишь. Вось тебе. Бургер там с твою руку. Так, let's continue clean up. Добро. Cleaning the floor. Тут я бачу, что тут блявотины так само. Наверное, не самые лепшие бургеры в нашем заведении, не отходя от кассы. Вот тут я хотел выбегчи на улицу, але не добежал. Не добег. Так, а дзе яшчэ? Ну, звычайна. Сральніку таксама. Матка боска. А что ж ты подходишь ко мне со спины? Sometimes people disappear without trace. Так ты мог бы мне распавесці гэта за своей дурань, за столешницей. Will you anyone even notice if you someone went missing? Ну, конечно, ніхто б не заўважыць, але ж гэтыя рэшкі-то хтось знойдзе, не? Там ДНК, ўсё гэта. Excuse me? Thank you for a meal, it was delicious. Ну, мужик, ты які-то не такі, які-то ты незвычайны. You are welcome. Не, ухшур, вот это мне нравится, ухшур. Так, не забудьтеся закрыться, так? Зачиниться. Так, you never know what the night might bring. Ну, кроме тебя, мужик, никто не приходит, звычайно. Question mark. And remember, sometimes shadows came to life. Что ты мне тут рыдлы гэты заливаешь? Я звычайны працаўнік.
Что ты... У меня грошей-то нема, я тут в последний день-то працую. Такі уже, я не ведаю, смешны. Хотел я сказать, але ситуэйшн жахлівая. Так, нема нікога, тут нема. Добра. Бяры вядзёр. Не бярэш вядзёрце, так добра. Руками далей будем так же клінапіць. На чым мы скончылі? На тым, чтобы знайсці яшчэ блювоціну. Знайсці астаткі ежы, якія не патрапілі. Или потрапить так, а могу я зачиниться зараз? Не могу. Добре, так а де яшчэ? Мы не толькі звонку блюем, но і тут, так? На кухоньке. Добре, clean up 4 is 5. Яшчэ где-небудь ёсць? І тут яшчэ. Так, кіраўнік сказаў мне не грукаться ў дзверы, потому что done let's do some counting on computer. Є дзверы. Так, хтосьці перавёў быстрей, хутчэй за мяне, а то я уже у меня другі стрым, я не вельмі хутка могу перакладаць. Слэм гэта ж калі шоу на гэтым на канцэрце, так, мы ж там слэмімся звычайна. Ён казал про компьютер. Про компьютер. Так, у нас тут двойное погружение. Что нам потребный гайд спочатку. Звичайно, так. It's your first working day. Ну, гэта мой апошні workday. Это для працаўніка, які прыйдзе на заўтра. Заўтра пакладзі tray on the work area. Place tray. Гэта што? Не зразумела. Take place the first... гэта звычайна гайд, як гатаваць. А мы ўжо так навучыліся. Бургеры на фриц, бургер and pizza should be hot, use microwave, soda, use glass and soda machine. For French, take pack and put fries in it. Ну, все, мы уже все это зрабілі, мы малайцы. Нават гайды не патребаваліся, як звычайна. Do first. Instruction last. If something goes wrong, throw it in the trash and start over. А де трэш? Я вот не знайшоў. Добра, ну там нам трэба гэтыя бухгалтеринг рабіць. Accounting work. Hold here to calculate. Ну, добра гэта, калі было так у звычайным жыцці, калі ты hold і каб падлічыць, што ты там, дзе, калі продал кому и так, и гэтак далей, так? 2:30 AM. Oh, something feel off, so I guess spend too much time sitting around here. Let's что? Утка, ты так читаешь, что я вельмі рада за тебе. Так, space bar to get up. Ну, хотел что в интернет выйсці, поглядеть. Но там нічога не дазваляе мне прайсці. Так, які clean the toilet. Добре, так я ж уже прибрався там. Так. Ты, мразь, ты ж казаў, што тебя не будзе сёння, а чогось ты мне пужаеш. Бу. Ну, звычайна яшчэ ты, я не ведаю. Ой, 3 dot. What the heck 3 dot? Whatcha? Little prank. Добре, ну и ты вообще козлина такая, ты ведаешь? You think that's funny? Вот про козлину лепей. А где ты про это хаваўся тут? Ці калі я пайшоў туды там лічыць, ты што, забег? Так, где трэба злавацца? Да, наступным разом я тебе по твару проедусь.
Так, ён мне яшчэ экстраворк прыйшоў, так, прынёс, і ён яшчэ коробачкі якія-то прынёс да мяне, каб я іх прыбраў. Так, ну мне трэба як-то экстрапейт рабіць. Всё, валецца, давай, я з табою не буду ніколі размаўляць. І я тебе ніколі не патэлефаную. Мы з табой не сябры. І я за табой сачу. Кудысь ты ідзеш. Ладно, я не... Ідзі далей. Или ты мне тут про коробкі кажаш, якія мне трэба ўзяць. Про гэтай коробкі, гэта сметніца. Ты яшчэ будзеш мне чакаць, пакуль я гэта зраблю? Ну ты мразота. Окей, maybe you would like to help me. Так, ну так. Не, ну ты козлина, добра. Якія? Якія боксики? Clean the toilet. Так я ж яшчэ не прыбраўся. А дзе боксики, добра? А што тут паклініць? Папера ёсць. А, добра. Ну, не такі уж і брудны, мне здаецца. Fire exit, добра. Добра, добра. Пагнали. Пагнали, што у нас тут яшчэ ёсць? А дзе тыя боксы? А, вось яны. І куды? А, into storage, добра. Я б'ю дзвярымі па твары. Занадта не это... непрыемна. Гэта ўсё из-за цябе. А што у коробках? Ты не распавёў. Я ўсё зрабіў. It's time to finish accounting now. Так я хочу дачакацца, пакуль ён заваліць. Малады чалавек. Get to work and I'll finish this message, then head out. Да? Добра. Ну і спадзяюся, што ты назаўсёды зваліш. Так, а дзе? Туды. Зноў робім гэты аккаунтинг. Магічны. Подлічылі наши прыбыткі, убыткі. Take out the trash. Трэш. А дзе звычайна трэш храніцца? Здаецца, што дзесьці звонку, так? Take the trash. Trash. А што у тебя такая спартыўная машина? І чаму ты не зачыніў дзверы? Ну такі уже дурны кіраўнік. Дзверы машины зачыняе. А дзе трэш? А, вось трэш. Press get to throw. Можа машину му пакласці. Гэта не бачылі. Ага. Далёка. Ще раз. Ага. Это не засовывается. А что это такие? Это что, крывь? Добре, что фонарик
бясконцы. Так. Прохачковы зрабілі, а тут трэба яшчэ. This is blood. Oh my god, how much blood? Да не так уж и шмат тут. Так, ну все, готовимся до джампскера. Не? Ничего себе тут. Довольно шмат плат. Ой-ой-ой-ой-ой, бяжим. А у нас здесь есть гэты? Так, ну дверь забаррикадовалась, так яшчэ раз заблокавалась. Добра, бяжим. А где телефон? Зачинили. А можно тут зачиниться, нет? Нельзя. Call 911. Алло. Алло, офицер. Капец ты дикий. Да, прям за мной бежите. Мужик, мы тебя не бачили. Они то call police now. Так, а куды их? Говорит, у сторож бегче, а як тут? Трэба его ён будзе сюды бежать, мне трэба ось так, так? Добра. Это бульбы хотел. Здаецца, что так, можа ён хотел другую порцию бульбы, а мы ему только одну. I need to help some of my boss dead, his blood. Ну что, ты танчишь? Я закрылся, не? А, все, собака ты сутула. Так нічого, а як ви так хутко приїхали? Ви так само з їм? Lock yourself in the storage. Так я вже зробив. Ні? Так, у меня не было часу, каб распавесці пра сваю лакацыю 911, але ж я мне сказали раней потым, што быў другі 911 кол, і копы ім пашчасціла, што яны былі, вернее, мне пашчасціла так, што яны былі непадалёку, і яны спужалі гэтага псайку. Псіха. Майму кіраўніку не павязло, і я не ведаю, хто пазваніў 911 дагэтуль. Але што я ведаю гэта, што я ніколі не забуду гэтую ноч, таму што гэта быў жудасны найтмэр, кашмар. Ну, ось такая дэмка, мне здаецца, па атмасферы вельмі якасная. Мне падабаюцца такія прасторы пра сторытэлінг, але ж тут яна вельмі падобная да астатніх, якія былі дагэтуль. Можна было б штосьці новае таксама прыдумаць. Вось, не ведаю, падабалась ли вам ці не. Я спадзяюсь, што падабалась. Вось, у гэты івнінг. І у меня есть яшчэ одна такая падобная на гэтуль. І всё, я уже гэты язык не працуе. Night Shift таксама называецца. Можна яе таксама паглядзець. Яна, мне здаецца, таксама не вельмі доўгая. Зараз я яе
Виведу. А де хто? Night Shift. Добре. Ти? Ні? Чи не ти? Ну, тут какая-то повеселее. Так, ну поглядим на гэту і мне здаецца, што на сёння можна будет скончыць. Accept job. Добра, давайте поглядим, што гэта. Ну, это уже какая-то пиццерия 24/7. Першая ночь. Это не FNAF? Алло. Алло, як руками користатися? Ну, я не зрозумів. Enter може? Ні, не Enter. Так, як тут з вами? Може обійти? Що за управління? Як тут тримати трубку-то? Так, є. На є. Так, керівник, ну все, розібралися, тут все на є. Гэта олдскульная гульня. Так, що за гэта за акцент? This is the fun part. Just fix the table by arranging the chairs. Last thing, take out the trash in the back. Італійці? Your shift starts now and ends when you finish your task. Good luck. And oh, do not let anyone in. У яким сенсі don't let in і if є, коли ми піцу-то готуємо і продаємо людям? Ні? Task checklist. Pizza delivered 5. Мені треба тільки ж хетами. Delivery guide, так? Треба піцу. А що за гук? Добре. Добре, я дівчина, так? Лежу по гэтому, що я дівчина. Я куди-то прийшов, і я не бачу куди. Гэта то туалет. Добре, ось delivery guy. Ну, докладно італьянці. Тому що руками жестикулюють шмат. Що ти поїхав уже? Ну гэта паліса. Так, ну, треба поглядеть, яку піцу там нам потрібно. Pizza delivered 0 з 5, happy shift, tables clean 0 з 6, trash out 0 з 5. Добре. Як готувати піцу? Як готувати піцу, бо я не... Що відбувається? Добре. Ой, тут уже який-то жах відбувається. Хто повзе? А чому ти повзеш до мене? А что это за фазмофобия такая? Dead to ghost girl, tip, you could loop her around the table when she hunts. Так а кольки мне треба ее луп робить вокол. Що я бачу там дівчина ще нейкая стоїть. Ну, гэта не такая якасная гульня, як была папярэдняя. Але треба тут хутенько. Добре, добре. Ці можемо ми скіпанути гэтую частку? I already took care of the pizza. All you need to do is to hand it to the delivery boy when he arrives. Мені не треба готувати, не треба Second тільки... thing is cleaning the tables. This is the fun part. Just fix the table by arranging the chairs. Last thing, take out the trash in the back. Your shift starts now and ends when you finish your task. Good luck. And oh, do not let anyone in.
Добре, вже хтось там кашляв. Так, Delivery Guy буде тут чи ні? Мені потрібно стульчики тут. Тут всі прибрати хутенько, поки тут. А ось Delivery Guy приїхав. Я бегу. Мы пиццу тут не готовим, мы просто берем пиццу и тебе отдаем, так? Погнал. Красава. Я давав одну, а там було 3 одразу. Куди ще? Треба хутенько. Вже джампскер пошли. Хутенько потрібно гэты черси, сколько? Кейбл, лінт. Это еще не клин, добре. Так, а меня никто не будет забивать зараз? Бо мне жахливо. Так, прибрались, як тут клин-то робить? Ой. Там почти есть? Мне... Пробачте, а як тут включить? Не? Я бегу. Тримай. Верните світло. Верните світло. Будь ласка. Де світло? Про світло нічого не казали. Але... Ой, знову. Так тут нема куди бігти. Зрозумів, так мені не повинно, я тоді не повинен тут у той закуток біжать, так? І ми знову будемо це все тривати зараз, ці всі розмови. Не файно. Congrats on the job. Welcome to your first ever night shift. You're right, there is a checklist with all the things you will do. А, так я вже можу, да, робити ці всі речі. Добре. I already took care of the pizza. All you need to do is to hand it to the delivery boy when he Так, arrives. зараз хутенько. Second thing is clean the tables. This is the fun part. Just Я fix the спидран. table by arranging the chairs. Де немає 6 Pick up the столов. trash in the back. Пішли туди. Your shift starts now and ends when Так, you дітей finish я your тут task. бачу так само. And oh, do not let anyone in. Can you help me? Допомогчи кому? Я готовий всім допомагати, лиш би все було добре. Так, туди. Всі черси тут. Тут є треш. Треш куди? А, тут вон є ще який черс. Почекай. Зараз. Не матюкайся. Так, это какие-то смешный момент. Отдайте мне этот чер. Вот ты собака. Верни. Он позмагався з ти дверима. Наступив на перчик. Обычно ён так хрустить. Так, это сюди. І сюди докладно. Так само сюди. Будете дзяўчына перша, гэта я тебя чекаю. Каб тебе... Давай. Давай будем с тобой. Не? Так, попадала пицца. А я готовый. Вылазь. Уже не готовы. Не? Tables clean tray из 5. Я жужу все tables. А можно мне это светло?
Хто? Мужик. Бачу мужика. Пакуль механіка не зразумела мне, што адбываецца. Так, а кулі дзе трэш? Куды выкидывать? Праз вакно? Блин, чаму ён так гучыць, как будто косткі ламаюцца? А, добре, не пролазить. Працоўшчык все предусмотрел. А, ось тут трэш. Так, кто-то хотел пить, так? А, ты... А, я поклал тебе, ты приехал и забрал сам. Ну, тогда это вельми файно. Так можно робить. Это что горить? Отчиняй. Так, яшчэ. Жахлівыя часы. Так, там ужо нема... Што гарыць? Што гарыць? Сам узяў, да, сам поехал. Малодчына. Малодчына на тебе яшчэ. Два яшчэ мяшочка засталося. Сюды. Да что ты мне звонишь? Hey pal, how you doing? Just checking up on you. Ты полицию вызывал, кто? У меня все добре, я уже все твои таски уже повыконывал. Мне здається, 4 пиццы 4 на 6. Тейбл склинт 3 из 5. Так а что яшчэ по тейблам? Не хапило где-то стульчика там, да? Треба вынести. А кольки? 1, 2, 3. Тут нема одного. І тут нема одного. Так, значить, потрібно знайти ще chairs. А де вони? Верни світло. Voltage. Може тут, може там, де туалет, так? Докладно. А нема щитка. Щиток. Де щиток? А, это искры, может, с лампочки. С лампочки я не бачу, мне тут... А, ось, бачу. А, знову змагатися з гэтымі дзвярыма. Где? Мне калі заб'юць, я нават не ўбачу. Пайшлі наперед. Зусім не жахліва. Ты забрал? Нет, не забрал. Ты уже сколько? Трымай, не? Твоя? А больше пиццы-то нема. А 10 засталася яшчэ. Ось. Погнали. Так, это попошня, не? Куды? Сюды. Добре, так що, ми все зробили? І нас навіть не забили, так? Это коротенькая така гульня. А, first night, second night. Ну, second night, если будет такая, тогда тут нічого цікавого ми не убачимо, так? I added a new checklist for you. You know the drill. Так тут так само, тут все то же самое. Ну, я не бачу, ну тільки тут ще хтось стучить 10.
Кто кинул у меня штось? Это якийсь Тахаус. Доктор. Добре, зараз спробуємо другі пройсці і паглядзець, а можа атрымаецца. Калі меня зловят, тады мы на гэтым скончым. Што, ты сваёй дупай аба ўсё гэта труся, так? Так, добра. Мы зразумелі, што павінны ісці тварам уперад, каб гэтымі дзвярымі не змагацца. Так, сюды. Это выкидываем. Пакуль нам святло за неуплату не выключылі. Таксама танкі, выбачэння, заходзьце яшчэ, вось так я тебе пакладу. Возьму свае гэтыя ключки. Mamma mia! Гэта ўсё, што ты хацеў мне распавесці? Так, сюды. Яшчэ. Так, тут нікаго няма. Так, вось і свет выключыўся. Так, пачынаем збіраць гэты пазл. У гэтым баку, Так, усё здаецца тут прышпільна. Забраў піцу ці не? Чакай, я тебе падам, пуценька. Трымай. Это пакладзім вось так. І по наших справах далей. Нічога не бачна. Але бачна, што не хапае двух яшчэ кульчыкаў, а яны вось тут. Один і другі. Дзе ён? Всё, прыклеіўся? Не прыклеіўся. Аднаго не хапае. Ой, так, аднаго не хапае. Так, што спужаўся гэтых кветак. Так, ты уехал, все взял, молодец. Малайчина. Где яшчэ один стульчик? А может я не ходил у стор? Кто хочет? Добрый вечер, мадам. Ты меня хочешь забить, так? Ну гэта самы складаны монстр тут у гэтай гульні. Але ж таму што вельмі хуткі. А чаму ты скарачаеш? А ну всё, я тебе... А, вось ты дзе. Я тебе перамог. Я прыклеіў. Так, трэш. Пойти трэш, што трэба. Выкинуть трэш. Трэшатина. Смейте раз. Смейте два. Смейте три. Алло, яшчэ раз? Мадам. Вельмі... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. That girl look her too much. Avoid looking at her too much. Ты говоришь, що треба її луп зробити. Добре, хоч second night ми почнемо з гэтага моменту.
Зараз не глядзі на яе занадта шмат. А чаму? Потому што хуткая становіцца, так? Я не гляджу мне. Ну, толькі яна прывабная I added на яе a new глядзець. checklist for you. Так, пакуль святло, трэба несці гэтыя ключакі. Пагналі сюды. Сюды закінуў. Хуценька гэта закінуў, гэта закінуў. Палюшчукі паехалі б на па справах. Так, может там он закінуў, яно прыклеілася. Добра. А мне хто дапаможа? Так, яшчэ тут. А не было дастаўшчыка яшчэ. Так, дастаўшчык трымай. Ось тут павінна. Тут яшчэ. Тут яшчэ. Па гэтых не вельмі зручных. Ту. Так, ты ўзяў, ты паехаў, ты малайчына. Ось так яшчэ себе. Так, трымай. Можа, конечно, незручна тебе будзе браць яго. Так, а я пакуль пойду смеццевую. Так, открывайся. Открывайся туды, открывайся сюды. Кладися. Кладися. Блин. Побачив. Такое адчуванне, што хтосьці прям от бег по мою душу. Death Intruder, что было там? Кто читал? Так, рейд адбыўся ад Міхася. Вітанкі, Міхась, дзякуй за рейд. Мы тут якісь-то жахлівыя. Так, все на месцы. Крамя здравага смыслу. I added a new checklist for you. Привіт, Міхась. Так, вітанкі. Мне здаецца, я глядзеў, там быў рэтра-стрым сёння, так? Я не памятаю па гульне. Що не гуляў. Так, тут какие-то монстры, яны жахлівыя, незручныя, бягуць на тебе, сломя голову. Ты ніяк не можешь за іх схавацца. Пораскидали всякие стулья тут так само. Куды тут? Так, полиция нас береже. Забяспечвае нас. Так, стулья гэтыя туды ідуць. Так. Delivery guy приехал. Трымай. Так, кладзем мы сюды мы. Так, сегодня полили под табличкой не палить, и ничего не здарылася. Это, мне кажется, цитата этого президента Украины, так? Не палить там, где трэба. Может, это не так. Сапраўдна так. А я забрал все стуль? А, не забрал. Так, сюди. Так, возьмем ще. Так, святло знищили. Знищили нам святло. Зараз полюють на нашу дубку. Нам треба хутенько тут все зробити.
Ти забрав, так? Ти забрав. Hey pal, how you doing? Just checking up on you. Да, ми все... Ну все добре. Так, тут сміється. Тут сміється. Так, бачу тебе. На тебе не полюю, так? О, не полюю, не гляджу. Уже треба було на кухню бігти. Може, уже все, достатково? Достатково, дякую. Клеїм стулья. І хтось наш стол, мені здається, унес. Так, сюди, сюди. Ой. Ну, мені здається, красота, ні? Ні, я ще щось. Уважливо глядім. Я не бачу, есть и тут. Так, здесь из один стульчак пропав. Так, глядите, якийсь жахливий перець. Где ще один? Тут нема. Саме нема. Так, а хтось похоче. Ой, добрий день. Друга дівчина ті. А, ось тут був в этой стулі. Я б не сказав, що вельми страшно, але трохи неприємно. А где був стул? Все? Не приклеивайся. А, 8. Так, куди, где тут? Ось приклеився зараз. Delivery Guy. Давно не було чуваць. Піца, delivery, trash out. Ну, здається, тільки піца засталась. Да, шмат калорій. Былі бургеры, зараз піца. Ты, може, гэта, пад'едзеш да мяне, а то ці мяне заб'ець маленькая дзяўчына. Hey pal, how you doing? Just checking up on you. Дзякуй, што кіраўнік хоць клапоціцца аба мне у гэты час. Ну я клапацюсь, дзе Delivery Guy, чаму ён не прыязджае? Не прыязджае. Все. Трымай. Так я, може, яшчэ бліжэй падкладу зараз. Я отойду, каб не напароціся на дзяўчынку. Калі яна тут з'явіцца, вот тут пастаю пакуль. Посмажу сигареты. Вечерная проверка усиленное место. Так, это мы читали. Рейдер страшных калорий. Так. Так. О. Опять знов. Уикибокс. С тобой уже гэта третий раз у доганялки гуляем. Пакуль из усіх монстраў забівала ты мяне, і яшчэ ёсць велізарны інтрудер, но я не зразумею, як яго контрыць яшчэ. Вам якая піца больш падабаецца? Ёсць пепероні, ёсць якая-то дрысня. Не дрысня, гэта я не ведаю, гэта можа халапеньо з ці зялёны горошак. Так, упались які-то чел. Тебе трэба глядзець ці не? Ці я просто пойду у закуток. Hey pal, how you doing? Just checking up on you. Так, што тут яшчэ ёсць? Ёсць звычайна, наверное, ранч піца. Ну і пепсі-кола. Пепсі-кола. Што, знов? Капец, ёпта. Ты сюды будешь паўзці. Добра, паўзі сюды.
Тут нават зручней. Куди йдеш? Куди? Добре. Нема гавайської. Ну, шмат пеппероні. Шмат ковбас. Чекаємо нашого доставщика. Кіраўнік павінен таксама патэлефанаваць, таму што даўно ўжо не тэлефанаваў, не спытваў, як нашыя справы. Глядзіце за кустоў, які тут. Ой, спужаўся свайго гука аб піцу. Дзе? Зноў ты? Куды пойдзеш? Куды? Добра. Можа я камусьці яшчэ патрэбна што зрабіць? Delivery Guy вельмі спазняецца. Так там што гарыць? Звычайна. Можа отодвинуть, можа. Гэта мешае скрипту. Нам-то доехать. Так, не улезай, поб'е. Так само нічого цікавого нема. Hey pal, how you doing? Just checking up on you. Тут хтосьці не дапрацоўвае. Ты чуеш мяне? Не чуе. Зноў мужчына. Зноў мужчына глядзіць на нас. Всё, уйшоў. Дзе? А, ты уехал? Не, не поехал. Пойду у той бок, інакш мне зараз приб'є. Де доставщик? О, чую. Не. Ну, это не доставщик. Зламалася гульня, мне здаецца, зламалася. Можа, канешне, штосьці здарылася на дарозе, і ён не можа ніяк до нас даехаць. Нават монстры перасталі з'яўляцца. Ой-ой. С тобой танчить будем сегодня до раницы. Так. Господ. Трымай. Тебе чакаю. Ты меня уже... Так, ну гэта незвычайна. Звычайна было, што ён кажа, можа тут трэба лампочку? Так, то есть зноў там я пацёрся аб забор і спужаўся. Пойду зараз шукаць гэтага доставшчыка. Happy Shift 3 из 5. Tables clean, trash out, я ўсё зрабіў. Доставшчыка няма.
Доставщика збила машина. А мне што рабіць? Кубачки і, здаецца, нават диспенсер of сода. Такі, як быў. А, вось, прыехаў. Да не... Чаму ты так доўга? Во. Пойду на свою позицию. Чайную. Каб трымаць усё под контролем. Ну, здаецца, што вельмі доўга ён катаецца там. А, ну, хай прыходзе, будзе весялей. Куды ідзеш? Ну, сюды, добра. Бяжым за... Так. Яна файна крыхціць. Так, а куды? Ну, зноў палім сігареты. Так, ну, гэтага чэла. Я не ведаю, чаму он там стаіць, ці небяспечна, но заўсёды там глядзіць, но мне ўсё роўна як-то жахліва. Мамма мія! І ўсё? І гэта ўсё? А, гэта, наверное, калі ты трэш кен выкідаеш, тады ён можа падбегчы, мне здаецца, калі ты звонку. Так, ты едзеш? Не, гэта аўтамабіль. А, вон наш красавчык едзе. Я тебя там поклаў. Всё? Ну всё, здаецца. Здаецца, ўсё, другі шыфт мы зрабілі на 5:40. Ці будзе трэці шыфт? А, last night, ну, як яно, Бог любіць троіцу, так? Насколько складана гэта будзе зрабіць? Table трэш, а ну ўсё так сама. Ну такі ж. Толькі святло не выключайце. Так, самае складанае гэта стулья. Самое складанае гэта стулья. То есть, а где стуль? Я его не взял? Не влез? Заўсёды гэты файт з дзвярыма. У каго пераможа. Так, сюды пакідаем. Так само пакідаем. Так, я бегу. Почакай. Буквально 3 секундочки. Тримай. Ще стульчик. Ось такий Night Shift. Ну мы уже с тобой як гэты, як супрацоўнікі тут. Ты дома мне паўзеш, я тебе чакаю. Ну, мне здаецца, ты уже павінна тут уже все, не? Так. Самае складанае зараз углядзець гэтыя стульі на падлозе. Так. Сюды. Тут шмат сюды.
Delivery Guy все равно нема. А не, он уже поехал. Так, сам взяв, сам молодчина. Великий хлопчик. Так, сюди. Чекай. Don't forget, do not let anyone in. Так я і нікого не запрошаю. До себе. Не бач... Ну, кроме гэтага нашага чорнага сябра. Так, паўзе зноў. Зноў прыбірае нам падлогу ад пылі. Ад пылу. Испужался тебе. Не бачу, что ты там уже так близко. Так, где яшчэ? Я не долблюся в вочы. Может, я пнул только что, не? Вось. Ну все. 6 з 6. Зараз пойдем трэш выкидывать. А калі трэш выкидывать, галоўна, каб гэты гай хутенька гэта трэба рабіць, таму што ён будзе вельмі хутка крочыць вакол. Ты. Так, другі адчыню, добра. Поклали. Зараз кіраўнік. Hey, pal, how you doing? Just Да, все файна, тут звычайныя рэчы робім. Так, дзяўчыну чую. Дзе бяжыш, не? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну я не ведаю, вось это хлопчык, які может на него... when he's in, it's too late. Что это when he's in, it's too late? А как зарабіць, каб ён не in? О, добра. Последний shift нас не отпускает. How you I doing? added a new checklist for you. You know that, right? Может, трэба глядзець на яго, паглядзець, типа такі ён, каб ён не зайшоў, не зламаў мне вокны, і не бег з хуткасцю пулі. А чаму тут кроў? Сюда была кроў? Не плачь, я все тебе дарую. Так, галоўнае гэта крэсілкі. Крэсілкі гэта наша ўсё. Тут нема крэсілкаў? Як-то. А дзе ўсе крэсілкі? Больш нема. Тут нема. Тут не шмат. Tables 3, я не перешафлили тут. Ставилось не так шмат кресілков. Delivery Guy. Это last shift, меня кинуло знову на перший. Пойдем. Возьму трэш. Возьму смеття покладу, чтобы не смердело. Это самое. Что? Кто знал? Приходь познакомиться. Я что, не расповел? Так, сюди. Не хапає одного кресілка, так? Ну, ось воно тут. Ще одного не хапає. Так, це недобре. Коли не хапає кресілків.
хтосьці скамуніздзіў. Выкраў. Добра, пойдем туда. Трэш. Кен. А чаму ты не... А, всё. Хто хоче? Ти хочеш... А, ось. Не побачив. Ды файна. Ды файна. Так, і што, засталося яшчэ трэш-аут, куды мы можам будзем без спецыі. Застанецца толькі абурыць. Так, ты забраў, красавчык. Трымай яшчэ. Пакладу тут, можа, бліжэй, каб не цягнуць. Пайду на сваю звычайную пробку. Так. Піца засталася, піца. Чакаем. Каб... Hey pal, how you doing? Just checking up. Где? Вот я на тебя гляжу. Я на тебя поглядел, ты не повинен на меня бежать. А, может, треба глядеть на него, так? Чекаем девчину. А як тут тебе надурить? Неведомо мне. Едзе наш. Ой, ён нават схапіў ту, якая бліжэй да яго. Это вельмі зручна. Я вас не баюся. Кажу я услых, а насамрэч мне неутульна. Всем уйсти из темры. На гэты... У гэты раз ты вельмі хутка прыязджаеш. Гэта точно сапраўды Last Night, ці што? Ці не? Так, Буш былі? Нет, нема гэтага чорнага нашага сябра. Добра. Чекаем. Это може який-то сейфспойнт. Не. То есть ты засмеялся. А где? Поршня папероні засталася. Ой, крочці. Тут Hey так само pal, how you doing? зламалася, не? Just checking up. Это Last Night и First Shift. You were supposed to clean those monsters too. You're fired. А, ну все. А, я павінен быў таксама збаўляцца ад монстраў, ты мне што, застрэліў і мяне і звольніў. Ну, гэта так,
зразумеецца, звычайна. Ну, ось такая гульня. Яна такая занадта простая, але ёсць тут таксама сюжэт, такі два монстры. Ну, так, каб бы трошки попужацца, мне здаецца, дастаткова даволі. Спадзяюся, вам спадабалася. Здаецца, на сёння тады ўсё. Пора, мне здаецца, адпачываць. Всем тады вялікі дзякуй, што былі, і добрай ночкі, і пабачымся, здаецца, на выходных ці ў панядзелак. Всем дагэтуль пакуль. Уже з лакальнымі. Спакуль, всем ББ.